Першы у 2019 годзе матч на міжнароднай арэне для БГК выйшаў вельмі лёгкім. Румынскае сцява не аказала сур'ёзнай барацьбы. Плюс 9 мяшкоўцы накідалі ўжо да перапынку. Выдатна гулялі палявыя гандбалісты, і надзейны ў воротах быў Іван Пешыч, які выйшаў на пляцоўку пасля двухмесячнай паўзы. Розніца ў ліку магла быць і большай, але перад сірэнай брастаўчане збавілі абароты і не рэалізавалі свае галявыя моманты. Пасля перапынку хуткасць гульні прыкметна знізілася. Галоўны трэнер мяшкоўцаў Манола Кадэнас на працягу гульні адпрацоўваў розныя варыянты атакі і абароны перад важным гасцявым матчам з Монпелье у лізе чэмпіёнаў. Румыны стараліся ні ў чым не саступаць мяшкоўцам, але сіл патрацілі вельмі шмат. Гэта адбілася на гульні сцява ў канцоўцы матча. Госці не беглі, а шлі ў атаку пешшу. Мяшкоўцы гэтым скарысталіся, аформіўшы вельмі пераканаўшы рэванш за паражэнне ў першым крузе 35-21. Характэрна, што ў гэтым матчы галамі разжыліся абсолютно усе полевые гульцы БГК. Редкий факт в международных матчах. Игра была для нас не очень сложная, можно так сказать, но мы больше нарабатывали комбинации, которые готовили именно к Лиге чемпионов. Сегодня играли хорошую защиту. Каждый сегмент игры были очень хорошие. Тогда, думаю, наш уровень много лучше. Это первая игра после 2 месяца. Я доволен. Будет каждую игру следующую лучше и лучше. Цяпер у мяшкоўцаў усе халізе 27 ачкоў і 4-е месца ў табліцы. Гэтая пазіцыя пакуль дазваляе БГК трапіць у фінал 4, які зноў можа прыняць Брэст. Вікторыя пакуль галоўны прэтэндэнт. Нагадаем, вырашальныя матчы сезону пройдуць 19-21 красавіка. Олег Завадскі, Роман Філюціш, тэлерадыёкампанія «Брэст».